Полацак. Мінаю пушчы, і вось на шырокай раўніне бачу горад Полацак. Вежы касцёла святога Стафана, на замкавай гары царква святой Сафіі, якія, стоячы ў тумане, здаецца, дасягаюць да воблакаў. Іх постаці веліканы пануюць над горадам і над усёй ваколіцай. Гледзячы на гэты малюнак, я ў думках стварыў вобразы мінулага, да сэрца падступіў смутак, і са слязьмі на вачах я вітаў гэтыя высокія муры. Акунуўшыся ў журботныя ўспаміны, набліжаюся да горада. Сады Спаса нагадваюць мне колішнія травеньскія праходкі. Тэатр сярод густых ліпаў на вольным паветры. Там юначае ўяўленне пад клапатлівым вокам настаўнікаў найперш вучылася пазнаваць творцу гэтага свету, яго апеку над кожным стварэннем і захапляцца прыгажосцю неба і зямлі. Недалёка ад палаты стаіць мураваны касцёл святога Ксаверія. Тут магілы, дзе спачывае прах цнотналюбівых манахаў езуіцкага ордэна, свецкае моладзі і старых, з якімі я некалі быў знаёмы, каму быў таварышам і сябрам. Невыказнае пачуццё навеяў на мяне гэты малюнак. Душа пазірала на іх, як на анёлаў, што ляцяць на неба. Старанна змовіў я малітвы і доўга стаяў задуменны, гледзячы на гэтае святое месца. Даўнейшыя часы, даўнейшае жыццё, даўнейшыя звычаі набажэнства выразна маляваліся ў маіх успамінах. О, шчаслівыя! Яны бачылі лепшыя часы, спяць у роднай зямлі, а я да якіх прыплыву берагоў, дзе знайду спачын пасля гэтага бурлівага плавання. За палатаю на шырокай раўніне, як люстэрка, адбівае сонечнае святло, невялічкая плямка вады, якая завецца валовае возерца. Кажуць, што калісьці яна была ў самім горадзе, і да хрышчэння стаялі ля гэтай азярыны святыні Перуна і бабы-ягі. Але цяпер не засталося аніякіх слядоў ад тае старажытнасці. Сярод люду дасюль яшчэ паўтараецца страфа пра тую бабу-ягу. Баба-яга, касцяная нага, на ступе едзець, таўкачом паганяець, мятлой сляды замятаець. У ваколіцах Полацка кожная мясціна у апавяданнях тутэйшых жыхароў мае нейкую гістарычную памятку. На другім беразе Двіны, за некалькі вёрст адсюль, стаіць невялічкі касцёл святого Казіміра. Тут, апавядаюць, з'явіўся Казімір перад войскам сваіх суайчыннікаў і перавёў іх праз імклівую рачную плынь. І сёння паказваюць у тым месцы пад Струнем пясчаны падводны вал, па якім пераходзіла войска. Царква Барыса і Глеба, нібыта пабудаваная цудоўным чынам самімі святымі. Экіманія, маёнтак паноў Беліковічаў, ля самае Двіны на стромым беразе прыгожай мясціне. Увесь горад Полацк відаць адтуль, як бы ў чароўнай панараме. А вясною ў паводку ля падножжа гары чуваць музыка і песні са стругаў, што плывуць у Рыгу. Шмат таксама старажытных паданняў захоўвае гэтая мясцовасць у народных апавяданнях. Якія перамены сустрэў я ў горадзе пасля 18гадовай адсутнасці.
Толькі старажытныя валы, як і раней, зелянеліся травою. І дзве ракі, якія тут зліваюцца, плылі ў тых самых берагах. Сям-там на асобных вуліцах закураныя мураванкі, папялішчы нагадвалі пра пажары, што не раз спусташалі гэты горад. Аддаўшыся думкам, я хадзіў па вуліцах, нібыта нікому не знаёмы іншаземец. Прабіў гадзіннік на вежы колісь езуіцкага касцёла, і гэты голас, як прывітанне адданага сябра, крануў маю душу. Ён знаёмы мне з дзяцінства. Калісьці адлічваў час навучання і адпачынку, будзіў на світанні да новай працы, але цяпер, здаецца, паўтараў сваім гучаннем: ляціць незваротны час. Голас касцельных званоў таксама крануў маю душу, узнавіў у памяці ўсё мінулае. А Тоня, ты памятаеш той гучны званок, што збіраў нас калісьці на заняткі навукамі свецкімі ды рэлігійнымі і на штодзённую малітву ў святыні Божай? Ён замоўк назаўсёды, адзываецца толькі ў сэрцы, ў памяці нашай. Найпрыемнейшы ў жыцці чалавека час, вясна маладосці, калі, раскрываючы кветку свайго розуму, ён дае волю лятункам, песціць у сэрцы вялікія надзеі, не думаючы пра тое, што ёсць на свеце віхуры і страшныя буры, якія часта нішчаць усе чалавечыя намеры. Гэтая шчасная пара мае дзіўную прывабнасць, дорыць чалавеку адчуванне нейкіх незвычайных райскіх утех. І гэта бывае менавіта тады, калі вакольныя ад працы юнакі вяртаюцца дамоў, разважаюць пра навукі, настаўнікаў і таварышаў. Набліжаецца Вялікдзень. З якім пачуццём, з якой вераю выконваюць усе рэлігійныя абавязкі. Рэкалекцыі, падрыхтоўка да споведзі на Вялікдзень, якую асалоду і спакой прыносяць яны душы. У чысты чацвер кожны клас са сваім настаўнікам наведвае астрогі, шпіталі, раздаючы ўсюды па магчымасці грошы і міласціну ўбогім. Каменны той чалавек, якога гэты прыклад не навучыць любові да бліжняга. У езуіцкіх школах вакацыі звычайна пачыналіся з 1 жніўня. Вучняў пасля экзаменаў пераводзілі ў вышэйшыя класы, імёны выдатнікаў друкаваліся ў кніжачках дзеля заахвочвання да далейшых поспехаў у навучанні. У той дзень горад Полацак мог быць сталіцаю ўсёй Белай Русі. Шум і грукат вазоў адзываўся па ўсім горадзе, з'язджаліся абывацелі, адны на ўрачыстасці ў дзень святога Ігнацыя Лаёлы, другія, каб падзякаваць за клопаты тым, хто вучыў і выхоўваў іхніх дзяцей, іншыя, каб пабыць у тэатры, бо вучні Полацкай акадэміі звычайна да гэтых дзён рыхтавалі пастаноўку. З'язджаліся гандляры з усіх бакоў і найвыгадней збывалі свае тавары. Перад калядамі таксама былі іспыты і спаборніцтвы між вучнямі пачатковых класаў, калі яны на вачах бацькоў, апекуноў і настаўнікаў задавалі адзін аднаму пытанні па граматыцы лацінскай мовы, перад імі на стале былі раскладзены ўзнагароды для пераможцаў, і гэтае іх спаборніцтва заўсёды пачыналася такімі памятнымі словамі. Гаспане, з чаго пачнём спаборніцтва? Са знаку святога крыжа. Што ёсць знакам святога крыжа? Абарона цела і душы. Дык зробім знак святога крыжа? Дык зробім. Тут усе кленчаць,
а пасля малітвы пачынаюцца дыспуты і дэманстрацыя ведаў. А то не. Успомні тыя шчаслівыя часы, успомні сяброў свае маладосці, таварышаў, настаўнікаў, якія столькі гаварылі нам пра веру, пра Бога, пра абавязкі хрысціяніна і пра навуку. Свет у той час даваўся нам раем, бо ў людзях, што былі побач, мы бачылі толькі зычлівых, шчырых і адданых сяброў. Цяпер мы прачыталі кнігу пра вандраванне па даліне няшчасцю. Прыйшла восень і паспеў плод горычы. Часта паўтараю сам сабе гэты верш. Я прыгадваю спевам кляшторны званочак сябрукоў маладых заклікаў у грамады. Калі сэрца не чула ні мораку ночы, ні святла, ані лёсу завілага здрады. Ды, на жаль, час усё ў жыцці перайначыць. Знікла шчырая радасць, як сон мой шчаслівы. І кляшторны званочак аціхнуў, а значыць, толькі ў згадках чутно, як гучыць ён тужліва. Я ж па моры нясталага гэтага свету не па скарбы паплыў, што ў нязнаных прасторах, не па славу, каб вечна быць ёю сагрэтым, а таму, што ўсе плысці мусяць тым морам.